Сустрэча з выдатным хвалюе кожнае чалавечае сэрца, кліча яго ў дзіўны свет, у якім адзінае пачуццё, ідэя і майстэрства. У белай зале храма помніка ў гонар усіх святых і ў памяць аб ахвярах, што паслужылі выратаванню айчыны нашай, адбылася прэзентацыя кнігі Валянціны Паліканінай «Роднае, кроўнае, святое». Паэтка, публіцыст, грамадскі дзеяч, член Саюза пісьменнікаў Беларусі і Саюза расійскіх пісьменнікаў, уладальнік мноства літаратурных тытулаў і ўзнагарод, чалавек са светлай, натхнёнай душой, адкрытай Богу і людзям. Прэзентацыя стала кранальным і яркім фіналам вялікага міжнароднага праекта конкурсу педагагічнага майстэрства «Хрустальная чарніница. Серебряный век русской поэзии». Доктор филологичных наук Ирина Павловна Зайцева, автор прадмовы до сборника Валянтины Петровны, назвала его так «У чароўнай просторы Валянтины Паліканінай». Менавіта такая чароўная, живая простора, афарбованная особой поэта и стала материей творчей сустрэчы, у якой зливалася у одно музыка и поэзия, словы подяки и теплые успамины, сустрэчы, где панавала трапяткая атмосфера, согретая радостью об нараджэнні новой книги. Мы очень все хотим мира на нашей планете, чтобы три славянских народа всегда были вместе. И эта книга, вот как какой-то светлый ангел, она просто объединяет русский мир, белорусский и украинский. Вот так получилось. И это для меня большое счастье. Белая зала храма усіх святых сабрала пад сваімі крыламі членаў прэзідыума Беларускага саюза жанчын, прадстаўнікоў пасольства Расійскай Федэрацыі Рэспублікі Беларусь, фонду «Рускі свет», рассупрацоўніцтва ў Беларусі і Украіне, саюза пісьменнікаў Беларусі, Беларускага саюза журналістаў, супрацоўнікаў Беларускага радыё, кампазітараў, выканаўцаў, акцёраў і педагогаў. Словам, усіх тых людзей, хто сэрцам хварэе за духоўнае адраджэнне нашай радзімы і за развіццё яе культурнага патэнцыялу, тых людзей, хто востра адчувае смак паэтычнага слова, разумее яго важкасць і прызначэнне. Госці творчага вечара не толькі віншавалі паэтку, але і чыталі вершы Валянціны Паліканінай. Напэўна, тыя самыя, што закраналі самыя патаемныя струны душы, знаходзілі ў ёй жывы і яркі водгук. Цяпер паэтычныя радкі вярталіся да аўтара разам з часцінкай душы таго, хто іх чытаў. У такіх сустрэч з талентам і гармоніяй адзін недахоп. Занадта яны хуткаплынныя, тым вастрэй жаданне шукаць іх зноў, адпачывайце культурна.